Женская лига сезона 2025 года объявляется открытой. Внимание! Звучит государственный гимн Республики Беларусь. Сегодняшний матч бригада Добрый день усім аматарам беларускага футбола. Вас вітае горад Пінск, стадыён Вална, дзе сёння адбудзецца матч другога тура чэмпіянату Беларусі па футболе сярод каманд жаночай лігі, ці то Макслайн жаночая ліга, паміж мясцовым ДЮСШ ПалесГУ і Магілёўскім Дняпром. Пінчанкі распачынаюць сезон, бо першы тур каманда не гуляла з-за таго, што 11 клубаў зноў гуляе у жаночай лізе. Ну а магілеўчанкі ў першым туры в абласным дэрбі былі мацнейшыя за бабруйскую Белшыну з лікам 2-0. Вось такая дыспазіцыя, пакуль у нас традыцыйная фотасесія гаспадароў поля перад пачаткам сезона. Ну а госці ідуць расстаўляцца па пазіцыях, настройвацца на гэтую гульню. Чакаем мы, пакуль падрыхтуюцца да яе каманды, падрыхтуюцца арбітры і будзем сачыць за футболам. Але падрыхтаваныя да гульні вы, шаноўныя гледачы, і я, ваш каментатар Іван Міцкевіч. Сёння бліжэйшыя 1,5 гадзіны мы з вами будзем назіраць за жаночым футболам. Але ж трэба узгадаць і мінулы сезон, трэба узгадаць і супрацьстаянне гэтых каманд у мінулым, і трэба зазначыць, што менавіта ў другім туры апошняга чэмпіянату Беларусі магілеўчанкі проста разбілі пінскую каманду, але было гэта на берагах Дняпра. 22-0 у тым супрацьстаянні быў зафіксаваны лік на карысць тагачасных гаспадынь. Што тычыцца гэтага стадыёна, то ў мінулым сезоне тут пінчанкі прапусцілі 6 безадказных галоў ад суперніц, а ў трэцім супрацьстаянні таксама ў Магілёве быў зафіксаваны лік 9-0. Адзіны гол у супрацьстаянні пінская каманда забіла 6 кастрычніка 2023 года, і тады, прайграўшы 1-4, адзначылася сваім забітым голам Настасія Гіевіч, якая сёння знаходзіцца, дарэчы, у стартавым складзе. Пра гэтыя самыя стартавыя склады мы з вами пачнем размаўляць ужо зараз. Пачнем з гаспадынь поля, футбольны клуб ДЮСШ ПалесДУ і наступны стартавы склад. Марэ Толстая, галкіпер нумар 1 на яе цішотцы, дарэчы, былая футбалістка магілёўскай каманды. Нумар 3 у полі Ксенія Салівончык, нумар 4 у Лізаветы Чухольскай, 6 у Кацярыны Луцкевіч, 7 Яна Голік, 10 Настасія Агіевіч, 11 нумар Надзея Шынкарук, 13 Валерий Серкевич, 14 нумар на цішотцы Дар'і Ількевіч, 16 Вікторыя Курловіч і 17 нумар у Мілены Чадовіч. Галоўны трэнер пінскага ДЮСШ ПалесДУ Сергей Чэпкі, і мы звяртаемся да склада
камандай Міхася Соболева, галоўнага трэнера магілёўскага Дняпра. Галкіпер Улада Галаваценка, нумар 12. У полі ёй дапамагаюць Вікторыя Барлюгова, 7, Маргарыта Лазаренко, 8, Марына Пушкар, нумар 10, Лизавета Пінчук, 11, Ганна Бондаренко, нумар 14, Паліна Цыбульская, 21 нумар, Віолетта Лагутенко, нумар 26, Яна Бінкевіч, нумар 33, Евгения Якусік гуляе сёння пад нумарам 97 і Яна Домін, нумар 99. Вось такія ў нас стартавыя склады і два пытанні, на якія сённяшняя гульня у чэмпіянаце пачне нам адказы. Гэта што сябе будзе прадстаўляць новы ДЮСШ Палес-ДУ. Узмацнілася каманда не толькі Марыі Талстой, але прыйшлі і вопытныя футбалісткі з Бабруйчанкі, напрыклад, тая ж Кацярына Луцкевіч, але ж будзем глядзець за эвалюцыі гэтай каманды надалей. Ну а што тычыцца магілеўчанак, то будзем мы па ходзе сезона, асабліва па яго пачатку, задаваць пытання, як магілёўскі Дняпро будзе жыць без Караліны Жытко. Найлепшая бамбардзірка магілёўскай каманды паехала пакараць расійскі чэмпіянат, стала футбалісткай казанскага Рубіна. Ну а мы будзем глядзець за атакай магілеўчанак, якая перапыняецца перахопам. І вось ужо піншанкі намаганнямі Агіевіч спрабуюць стварыць пэўную небяспеку каля варот суперніцы, але не атрымліваецца. Надзейна дзейнічае зараз Яна Бінкевіч, не дазваляе суперніцам падысці да сваіх варот. Барлюгова, перадача на партнёрку, і валодаюць мячом магілеўчанкі. Зноў жа Барлюгова. Ну а мы скажем з вами, што з гэтага сезона з'явіўся у жаночай лігі тытульны спонсор. Гэта букмекерская кампанія Макслайн, і гэты самы тытульны спонсор для сваіх гульцоў прапануе бонус 22% на кожнае папаўненне. Але ж гуляць ці не гуляць у азартныя гульні, гэта выбар кожнага чалавека. Мы на гэта не будзем звяртаць увагу, проста як такая вось інфармацыя, даведка. Але ж будзем глядзець за футболам, і валодаюць мячом зноў жа магілеўчанкі. Барлюгова аддае перадачу на край, яна праходзіць, але ж не атрымліваецца разгарнуць з гэтай перадачы атаку. Галаваценка, дарэчы, адна з новых футбалістак, якая перайшла у магілёўскі клуб цягам гэтай зімы, і ў прынцыпе вельмі цікава будзе паназіраць за новым сезонам Міхася Соболева каля кола магілёўскай каманды, і будзем глядзець за тым, ці здолее Дняпро вярнуцца на свае пазіцыі трэцяй моцы Беларусі пасля мінскіх Дынамо, БДУ-ФК і Мінска, і ці здолее з гэтай пазіцыі падштурхнуць зорку БДУ. Але ж ёсць у нас і каманда АБФФ У-19, канешне, з года ў год прагрэсуе і брэсцкая Дынамо, і таму можам мы зазначыць, што ў гэтым сезоне вельмі цікава будзе сачыць за барацьбой у вышэйшай палове турнірнай табліцы. Ну а што тычыцца ДЮСШ Палес-ДУ, то тут пытанне, як каманда сябе будзе праяўляць у брэсцкая Дынамо, і таму гэтай самай можам мы зазначыць, што ў гэтым сезоне вельмі цікава будзе сачыць за барацьбой. Рыхтуецца у нас, дарэчы, па нашай размовы стандартнае становішча, і будзем глядзець мы за найбольш небяспечным стандартам. Пенальці зарабляе Дняпро ўжо на першых хвілінах, і рыхтуецца у нас з вами магілёўская футбалістка да таго, каб гэты стандарт выканаць. Ну а мы паназіраем, калі ёсць такая магчымасць, за паўторам у трансляцыі гэтага эпізода, пакуль Яна Бінкевіч, дарэчы, рыхтуецца у нас гэты стандарт выканаць. Бінкевіч супраць Талстой, былы аднаклубніцы. Удар Бінкевіча, гэта 1-0, хаця здагадалася галкіпер па удары, куды пойдзе мяч, але ж не здолела яго ўзяць. Адкрыты лік у нашым супрацьстаянні. Магілёўскія футбалісткі хутка выходзяць наперад эпізода, пакуль Яна Бінкевіч, дарэчы, рыхтуецца у нас
гэта стандартны пенальці у нас быў зароблены за парушэнне правілаў, удар збілі з ног магілёўскую футбалістку, і Валянціна Сакаловіч усё дакладна пабачыла, усё дакладна зрабіла і патрэбнае рашэнне прыняла. Дарэчы, нагадаем мы судзейскую брыгаду, якая у нас у поле складаецца з прадстаўніц прыгожага полу. Гэта Валянціна Сакаловіч, галоўны арбітр. Яна прадстаўляе горад Жодзіна. Яе асістэнткі Аліна Слуцкая-Маркава, Ганна Налівайка-Асіповічы. Чацвёрты арбітр гэта Дмітрый Куневіч. Ён прадстаўляе горад Пінск, і інспектор сустрэчы Дмітрый Дзеліевіч, горад Жодзіна. Вось такая у нас судзейская брыгада, якая сёння ўжо спрацавала дакладна. І вось яшчэ адна атака магілёўчанак, але ж Марыя Талстая першая на мячы, забірае яго ў рукі, і Яна Бенкевіч першы гол сезона на стадыёне Вална забівае, але ж забівае яго не за ДЮСШ Палес-ГУ, а ў яго вароты. Вось такая у нас хуткая пачатковая частка матча, і 10 хвілін не прайшло, і лік у нас адкрыты. Валодаюць мячом магілёўчанкі, працягваюць яны ціснуць на абарону суперніц. Вось зараз Яўгенія Якусік спрабуе весці барацьбу, але ж не атрымліваецца ў яе гэтага зрабіць, і бяжыць да мяча Лізавета Чухольская. Чухольская моцна наперад гуляе, але зноў жа недакладная перадача цяпер ужо ад футбалісткі ДЮСШ Палес-ГУ, і у нас з вами валоданне зноў пераходзіць да магілёўчанак. Шукаюць варыянты футбалісты гасцявой каманды. Добрая перадача наперад, там Лізавета Пінчук адкрываецца. Пінчук мяч прытрымлівае, вядзе барацьбу з суперніцай. Дарэчы, там у нас супрацьстаянне 11 нумароў было, і выходзіць мяч па-за межы поля, але робіць гэта ад футбалістак магілёўскай каманды, таму будзем выглядзець за ударам ад варот. Што тычыцца ДЮСШ Палес-ДУ, то скончыўся ў гэтай каманды бразільскі эксперымент, і галкіпер Марсела Круз Барас галупа з клуба з'ехала. Добра і цёпла развіталася яна з Пінскам у развітальным інтэрв'ю. Добра адказвалася наконт узроўню каманды, казала, што дзяўчаты індывідуальна добрыя, але ж не хапае тактычнай падрыхтоўкі у першую чаргу, і менавіта ў гэтым трэба дадаць ДЮСШ Палес-ДУ для таго, каб весці барацьбу за больш высокія пазіцыі. Ну, у нас тым часам знакаміты паўднёва-беларускі вецер, які дзьме кожную вясну, не дазваляе нам на 100% з вами дакладна размаўляць у трансляцыі. Магчыма, уносіць пэўныя карэктывы у гульню, але ж пакуль што на яе дакладна не ўплывае. Магілёўчанкі у сваёй атацы спрабуюць у яе выйсці, але ж не атрымліваецца у іх гэта зрабіць. І будзем глядзець мы за спробамі ДЮСШ Палес-ДУ штосьці зрабіць пасля перахопу, але ж хутка магілёўчанкі вяртаюць сабе мяч. Чуем мы падказкі абодвух галоўных трэнераў, але ж магілёўская лаўка запасных больш актыўная, і будзем сачыць мы за тым, як Бенкевіч валодае мячом, аддае перадачу на партнёрку. Гэта была Барлюгова, тая наперад, але ж занадта моцна зноў жа атрымліваецца, і удар ад варот. Такое пачуццё, што пакуль што пенальці з'яўляецца адзіным момантам для магілёўскага Дняпра ў гэтай гульні. Ну а ДЮСШ Палес-ДУ свой эпізод пакуль у варот суперніц стварыць не можа. Марыя Талстая рыхтуецца ўвесці мяч у гульню, 22 гады гэтай футбалістцы. Гуляла яна у свае часы за АБФФ У-19, за магілёўскі Дняпро. З'яўляецца выхаванкай футбольнага клуба Мінск, менавіта яго акадэміі.
І што цікава, гуляе яна таксама і на універсіядзе, і прадстаўляе БДУ ФК. Вось цяпер Марыя Толстая і яе бенефіс выходзіць з варот галкіпер акадэміі ДЮСШ Полез ДУ. Што цікава, гуляе яна таксама і на універсіядзе, забірае і прадстаўляе БДУ ФК з ног суперніцы. Валодаюць мячом пінчанкі. Вось казалі мы пра тое, што акрамя пенальці не было эпізодаў у магілёўскай каманды. Вось пад нашыя словы прыкладна ствараюць яны гэты самы эпізод. І будзе ў нас працягвацца гульня атакай зноў жа магілёўскай каманды. Барлюгова. Пайшла перадача на партнёрку. Бенкевіч. Была магчымасць, канешне, перавесці на край, але ж вырашыла Яна Бенкевіч праз цэнтр абароны зноў жа дзейнічаць. І, дарэчы, што цікава, пры такой вось расстаноўцы зараз бачым мы, што магілеўчанкі будуюцца ў 3 цэнтральных абаронцы, але Яна Бенкевіч у нас такі абарончы фантазіст, дзейнічае як на пазіцыі абаронцы, так і на пазіцыі апорнай паўабаронцы. Яшчэ адзін момант можа ўзнікнуць у магілеўчанак. Лагуценка, прастрэльная перадача, праходзіць яна, удар па варотах, але блакуецца гэтае намаганне. Пінчук, Луцкевіч адпрацоўвае абаронцы, лепшыя часы можа ўзнікнуць магілёўскага абласнога дэрбі. Магілеўчанак, Лагуценка, прастрэльная перадача, праходзіць яна, удар па варотах, але блакуецца са зменай вектара бабруйскага футбола. Кацярына Луцкевіч вымушана была шукаць сабе новую каманду. Пайшла ў нас падача з вуглавога, але нічога, дзе выцягнуць не здолелі магілёўскія футбалісткі. Бенкевіч. Перадача на ўладу Галаваценка. І тая зноў жа гуляе на партнёрку ў абароне. Нікуды магілеўчанкі не спяшаюцца. Зрабілі яны сабе камфортны перавес на пачатку сустрэчы, дзякуючы пенальці. Ну а пакуль спрабуюць яны разгарнуць атаку левым краем, але ж зноў жа камфортны перавес на пачатку сустрэчы, дзякуючы пенальці. Лазаренко. Ну а пакуль в гэтай зоне, але не здолела разгарнуць атаку левым краем. В гэтым матчы ўступае ў гульню Валянціна Сакаловіч. Лазаренко. Галаваценка. Аддае перадачу на Бенкевіч. І тая далей гуляе на партнёрку. Разгортваецца атака магілеўчанак, даходзіць яна ледзь да штрафной. Але ж пакуль не даходзіць справа да удару, не хапае такое пачуццё Караліны Жытко. І будзем мы глядзець за тым, што будзе адбывацца далей. Пакуль магілеўчанкі валодаюць ініцыятывай, валодаюць мячом, але ж магчыма зараз, але ж таксама не. Таксама не. Яўгенія Якусік вельмі перспектыўна выходзіла ледзь не 1 на 1 з Марыяй Толстой, але ж не здолела мяч апрацаваць і стварыць небяспеку. Пайшла перадача ад Толстой, але ж яе
Былыя аднаклубніцы мячом завалодалі. І зноў жа Дняпро будзе сваю пазіцыйную атаку ствараць. Але ж калі ствараць яе так, можна прывесці мяч і ў свае вароты. Салівончык перахапляе. Барацьба за мяч, выйграюць яе магіліўчанкі. Піншук, але ж ляжыць на газоне футбалістка ДСШ Полез ДУ. Гэта Яна Голік. Яна сёння з капітанскай павязкай. А магіліўчанкі сваю атаку працягваюць. Піншук. Перавод на Яну Домін. Домін прастрэл. Можна было б і самой паспрабаваць прабіць. Зноў жа Піншук. Збівае яе з ног Елізавета Чухольская. І нават з нашай пазіцыі на даху стадыёна «Вална» была бачная гэтая падножка. Парушэнне правілаў, небяспечны стандарт. І будзем глядзець мы за магілёўскай камандай, якая паспрабуе яшчэ адным стандартным становішчам скарыстацца. Бачым мы, што Елізавета Піншук у нас каля мяча. А Міхась Собалеў расстаўляе сваіх дзяўчат па полі і падказвае, дзе каму трэба знаходзіцца. Рыхтуецца Елізавета Піншук. 11 нумар на яе цішотцы. Добра бачна з нашай пазіцыі. І, магчыма, сама праб'е. Вось так мякка прабівае. І калі б пайшоў мяч у створ, былі б велізарныя праблемы, здаецца, у Марыі Талстой. Елізавета Піншук. Пайшоў 11 нумар на яе цішотцы. Добра бачна з нашай пазіцыі. Мінулы сезон Піншук праводзіла ў Магчыма, складзе сама праб'е. Вось так мякка прабівае. Выхаванкай якога, дарэчы, не з'яўляецца. На гэта мы зробім увагу. Хаця і гуляла пэўны перыяд яна ў Мінску, але ж з'яўляецца выхаванкай магілёўскага футбола і гуляла за мясцовыя каманды яшчэ з часоў футбольнага клуба «Надзея» Здзюшар нумар 8. І вось так Елізавета Піншук, па сутнасці, вярнулася да вытокаў. Здзюшар нумар 7, выбачайся, перад усімі аматарамі магілёўскага футбола. І вось Елізавета Піншук, якой толькі 22 гады, пасля добрага перыяда ў футбольным клубе «Мінск», з мноствам срэбраных наград, з мінулагоднім суперкубкам Беларусі, вяртаецца на радзіму. Прыемна бачыць насамрэч такія вяртанні, і футбалісткі ўзроўню Піншук, якія пагулялі не толькі ў адным з топавых нашых клубаў, але і ў складзе нацыянальнай каманды, канешне, ўзмацняюць такія клубы, як Дняпро. Ну а тым часам сочым мы за яшчэ адной спробай магіліўчанак. Барлюгова наперад закідвае, і Марыя Талстая мяч у рукі забірае. Барацьба за мяч адбываецца ў нас каля стандарту, каля штрафной і добрай зоны для стандарту пінскіх варот. І надо нам адзначыць, што пакуль ДСШ Полез ДУ толькі ў абароне мы з вами бачым. І магіліўчанкі, калі б мы бачылі статыстыку валодання мячом, перамагалі сваіх суперніц, ну, разы ў 3 як мінімум. Выходзіць мяч па замежжы поля, аут на карысць Дняпра, і пасочым мы за яшчэ адным відам стандарта каля варот ДСШ Полез ДУ. Пайшла перадача з-па-за межаў поля, і адкатваюцца піншанкі бліжэй да сваіх варот. Бенкевіч.
Моцны перавод на край, там знаходзіцца Цыбульская, яна мяч прымае, Ляш прайграе барацьбу суперніцы і Дар'я Ількевіч вымушаная выносіць гэты самы мяч па-за межы поля. Вуглавы на карысць магіляўчанак і будзем глядзець за тым, як скарыстаюцца яны новым стандартам. Цікава слухаць падказкі Міхася Соболева сваім футбалісткам. Ну а пакуль падача у нас у цэнтр штрафной, спрабуе магілёўская футбалістка прабіць. Цяпер ужо Яна Бенкевіч, але ж две гэтыя спробы блакуюцца. У першы раз біла у нас Бондаренко, ну а пакуль атрымліваюць шанец на момант футбалісткі ДЮСШ ПЛСДУ. Гэта Настасія Агіевіч. Агіевіч удары 1-1! Настасія Агіевіч другі раз за кар'еру забівае магілёўскаму Дняпру. І гэта, дарэчы, другі гол ДЮСШ ПЛСДУ у вароты гэтых суперніц. Гэта Настасія Агіевіч, які закід праз палову поля атрымала, прабегла яна. Біла у нас Бондаренко, но пакуль атрымліваюць шанец на момант футбалісткі ДЮСШ ПЛСДУ. Гэта Настасія Агіевіч. Агіевіч удары 1-1. Паўтор за тым, хто гэты мяч адпраўляў на Агіевіч, але ж як жа згубілі Агіевіч абаронцы магілёўскага Дняпра. Ведаеце, як ЦСКА Леаніда Слуцкага ў лепшыя гады спрабавалі будаваць паску па-за гульнёй, але ж не атрымалася, як у таго самага ЦСКА. Ну а калі я ўсё добра пабачыў, менавіта Дар'я Ількевіч, якая нядаўна блакавала ўдары магілёўскіх футбалістак, адпраўляла ту самую перадачу. Але ж будзем сачыць мы за гэтым эпізодам, паспрабуем яшчэ некалькі разоў яго пераглядзець і высветліць усё ж такі дакладна, хто ў нас адпраўляў гэты мяч на Агіевіч. Але факт ёсць факт, 1-1 у нас на стадыёне Вална. І таксама Настасія Агіевіч, як і амаль 2 гады таму, забівае у вароты суперніц. Ну а мы будзем глядзець за гэтым эпізодам зноў жа у паўторах. І ўсё ж такі адна з партнёрак Ількевіч, менавіта не яна адпраўляла гэты мяч наперад, яна была каля эпізода. І не сутнасць, хто аддаў галявую перадачу, сутнасць, што Настасія Агіевіч адкрывае лік забітым галам ДЮСШ ПЛСДУ у гэтым сезоне Макс Лайн жаночай лігі. 1-1 у нашым матчы. Доўга мы спрабавалі эпізод разабраць, але ж тут усё прыгожа, усё проста. І ведаеце, аматарам англійскага, а калі казаць яшчэ больш асабіста шатландскага футбола, гэты эпізод спадабаецца. Ну а мы далей будзем сачыць за Янай Бенкевіч, якая дае перадачу на партнёрку. Ёсць у нас разгортванне атакі, Пінчук. І перарывае гэты наступ Лізавета Чухольская. Зноў жа спрабуюць пінчанкі выйсці ў сваю атаку, не атрымліваецца. Пінчук. Перадача ў бок Яны Домін і не пускае тую Кацярына Луцкевіч. Адно з узмацненняў ДЮСШ ПЛСДУ ў гэтым міжсезонне да мяча, і Марыя Толстая будзе выконваць стандарт ад сваіх варот. Бачым мы, што аддае галкіпер права на гэты стандарт адной з партнёрак была гэта Мілена Чадовіч. А у нас Лізавета Пінчук зноў жа спрабуе знайсці перадачу, ці то нават далёкі ўдар, але ж не атрымліваецца у магілёўскай футбалісткі гэтага зрабіць. Зноў жа перадачу ў бок Пінчук з боку Лагуценка.
Але ж перахапляюць піншанкі, зноў жа Агіевіч, зноў жа тая ж самая сітуацыя. Але цяпер Яна Бенкевіч даганяе суперніцу. Яна Бенкевіч мяч адбірае і разгортваецца атака магілёўскай каманды. Не атрымалася сёння на 0 згуляць у Улады Галаваценка, футбалісткі, якая, дарэчы, па сутнасці прыйшла па абмене з Каралінай Жытко, бо калі найлепшая бамбардзірка магілёўскага Дняпра у нас паехала у казанскі Рубін, з сталіцы Татарстана прыехала ў нас галкіпер у Магілёў. Дзве, дарэчы, расійскія футбалісткі заявленыя сёння на матч у складзе магілёўскай каманды. Абедзве яны гуляюць на пазіцыі галкіпера. І замяніць яе сёння можа Ангеліна Галенда. Але ж будзем сачыць мы за футболам, пакуль пра лаўкі запасных мы размаўляць не будзем, бо не прыйшоў яшчэ час замен. А пакуль бачым мы, што все дзяўчаты здаровыя, усе дзяўчаты могуць працягваць нашу з вамі гульню, і замены ў першым тайме нікому не патрэбныя, бо і лік у нас нічыйны, і гульня, ў прынцыпе, даволі цікавая, асабліва для вясны. Бачым мы вялікую колькасць атак, але што цікава, пакуль што у нас на адным узроўні трымаюцца дзяўчаты, якія метадычна ў гэтым сезоне, у гэтым міжсезоне перамагалі футбольны клуб Мінск, і дзяўчаты, якія метадычна прайгравалі брэсцкаму Дынама. Вось такая у нас цікавостачка. Глядзім далей. І магілёўчанкі зноў жа спрабуюць у сваю атаку перайсці, зноў жа спрабуюць праз краі знайсці брэш у абароне піншанак. Добры перавод зараз атрымліваецца ў бок Цыбульскай. Валодае мячом. Цяпер ужо ДЮСШ Палездыў, але занадта моцны закід у бок Агіевіч. І бачым мы, што Настася ў нас на правах такога вось бягучага форварда дзейнічае. Ведаеце, калі казаць, напрыклад, тэрміналогія амерыканскага футбола, то такі вось у нас ранінбэк Настасія Агіевіч, бо спрабуе яна так з глыбіні атакі хутка дабегчы, знайсці там момант. Ну а пакуль Яна Домін прорываецца ў штрафную, але ж не атрымліваецца яе нічога стварыць. Пінчук адпраўляе мяч у штрафную, чапляецца за яго Якусік, але ж гэта скідка ідзе па-за межамі створу ў рукі Мары Талстой, і рыхтуецца галкіпер ДЮСШ Палездыў увесці мяч у гульню. Дарэчы, скажам мы з вамі, што сочым мы гэты матч на стадыёне, які ўжо ў наступную пятніцу будзе прымаць матч адкрыцця новага сезона Макслайн першай лігі. Ну а пакуль Настасія Агіевіч у нас спрабуе аддаць перадачу, і не вельмі моцны удар атрымліваецца удар Елькевіч. Лёгкая гэта здабыча для сезона Макслайн першай лігі. На гэтым стадыёне ўжо наступную пятніцу спрабуе аддаць перадачу, і першага тура новага сезона Макслайн першай лігі, дзе сыдуцца пінская вална і футбольны клуб Ліда. Два клубы, якія перад сабой ставяць добрыя задачы ў гэтым сезоне, але ж гэта справа наступнай пятніцы. Дарэчы, калі казаць, у прынцыпе, калі мы закранаем тэму суседства ДЮСШ Палездыў і валны, і, у прынцыпе, пінскага футбола, то трэба сказаць, што вельмі багаты на таленты пінскі у нас рэгіён. Ёсць тут прыгажэйшая парахонская школа, якая не толькі хлопцаў, але дзяўчат выпускае.
з добрай перыядычнасцю. І, напрыклад, форвард нашай зборнай Настася Кавалёва з'яўляецца выхаванкай гэтага самага ДСШ Парахонск. Удар па варотах у нас атрымаўся, але ж пайшоў мяч вышэй за браму. Добрай перыядычнасцю. І, напрыклад, форвард нашай зборнай Настася Кавалёва задаволены гульнёй сваёй каманды Міхась Собалеў. І пакуль зазначаем, што ёсць у магіляўчанак пэўныя праблемы з тым, каб наладзіць гульню ў атацы. Як мы ўжо казалі, складана жыць пакуль што без Караліны Жытко. А тым часам парушаюць госці правіла. І рыхтуемся мы сачыць за стандартам у бок магілёўскіх варот. Пайшоў закід наперад, але ж магіляўчанкі мячом завалодалі і будуць спрабаваць разгарнуць сваю атаку. Мы ўжо нават не лічым, якая яна па перыядычнасці, але ж з гэтай атакі знаходзіць парушэнне правілаў, спрабаваць разгарнуць. Магілёўскія футбалісткі зарабляе жоўтую картку для суперніцы. Мы ўжо нават не лічым, якая яна па перыядычнасці. Край поля спрабавала ўвайсці ў штрафную, але ж збіла Якусік адна з абаронцаў ДСШ Палезду. І калі я не памыляюся, гэта была Дар'я Ількевіч, адна з самых актыўных футбалістак у нас у складзе пінскай каманды. Ну а цяпер Лізавета Піншук зноў жа каля мяча. Штатны выканаўца стандартаў у складзе магілёўскай каманды. Толькі Ількевіч у нас застаецца ў мурку. Ну а магілёўчанкі рыхтуюць падачу. Ідзе яна на мяжу брамніцкай, але ж ідзе мяч па-за межы поля. Прычым кранаецца магілёўчанкі пінскіх футбалістак, кагосьці з абаронцаў, і будзе ў нас яшчэ мяжу брамніцкай, цяпер ужо вуглавы. Рыхтуецца у нас яшчэ адзін стандарт. Закід нізам. Цікавая ідэя для распачатку гульні ад магілёўчанак. Цяпер падача другім тэмпам. Адбіваюцца намаганнямі чухольскай пінчанкі. І спрабуюць разгарнуць сваю контратаку. Атрымліваецца перадача ў бок Агіевіча. Агіевіч паскараецца, але цяпер па ёй вельмі уважліва гуляюць суперніцы. І вось цяпер Евгенія Якусік вядзе барацьбу, перахапляе мяч, аддае перадачу на Бінкевіч. Бінкевіч у штрафную ўваходзіць, але тут сур'ёзны стык ляжыць на газоне. І магілёўская футбалістка, і футбалістка ДСШ Палезду. І калі гаспадыня поля хутка ўздымаецца на ногі, то Яна Бінкевіч толькі зараз будзе працягваць гульню. Яшчэ адна атака. Цяпер ужо Яна Домін адцягне мяч па краю поля супраць яе Серкевіч. Домін спрабуе падаць, Серкевіч не дазваляе, і ў нас яшчэ адзін вуглавы. Зноў жа Піншук ідзе выконваць стандарт. І паглядзім, ці перарасце колькасць у якасць у магілёўчанак не толькі ў плане стандартных становішчаў, але і ў плане атакі. Не атрымалася з першай спробы. Спроба ударам здалёк Яны Бінкевіч. Але ж і яна, і нават падача ў бок Піншук ні да чаго не прыводзяць. Будзем глядзець за тым, як Марыя Талстая будзе ў нас уводзіць мяч у гульню.
Адпраўляе Толстая мяч наперад. Але ж гэта зноў жа здабыча для былых аднаклубніц. Серкевіч. Вярнулі пінчанкі мяч пад свой кантроль. Але ж памыляецца Серкевіч. Домін сыходзіць ад апекі суперніцы, але ж дапрацоўвае эпізод да канца. Лізавета Чухольская, паспявае яна перагнаць і суперніц, і сваю партнёрку па камандзе. Ну а што тычыцца самой Лізаветы Чухольскай, то як і многія тут гулячыя футбалісткі, прымае яна ўдзел не толькі у Макслайн жаночай лізе, але ж і у студэнцкай лізе. Гуляе яна за свой Пінскі універсітэт па ЛСДУ. І, напрыклад, у апошнім матчы гэтай самай студэнцкай лігі яшчэ ўвосень Лізавета Чухольская двойчы адзначылася галамі ў матчы супраць Беларускага дзяржаўнага эканамічнага універсітэта. Ёсць у нас і каманда гэтай вышэйшай навучальнай установы. Ну а мы далей сочым за футболам. Што тычыцца турнірнай табліцы нашага чэмпіяната, то тут пасля першага тура 4 каманды знаходзіліся у лідарах, выйграўшы свае матчы. Гэта Дынамо БДУФК, БФФ У-19, Дынамо Брэст і, адпаведна, Магілёўскі Дняпро. Таксама дзве каманды падзялілі пункты, гэта Віцебскі Мінск. Ну а у нас яшчэ адна атака магілеўчанак. ДСШ Полез ДУ сезон пачынае толькі зараз. Ну а матчы Магілёўскі Дняпро, таксама дзве каманды падзялілі пункты, гэта Віцебскі Мінск. Ну а у нас яшчэ адна атака. Пазіцыя пасля першага тура. Ну а калі зазірнуць у турнірную табліцу у лайф-фармаце, то магілеўчанкі, калі згуляюць як мінімум унічыю да матчаў Дынамо БДУФК, Брэсцкага Дынамо і АБФФ У-19, узначаляць у нас табліцу чэмпіяната. Але ўсё гэта адносна, ўсё гэта пытанні пачатку чэмпіянату. Ну а мы глядзім за яшчэ адным наступам Яны Домін. Спрабуе яна сваю атаку разгарнуць, але ж не атрымліваецца. Яшчэ адзін закід у бока Гіевіч, але цяпер не спраўляецца з суперніцай Яна Бенкевіч, і Гіевіч яшчэ і правілы парушае. Але ж не атрымліваецца. Яшчэ адзін закід у бока Гіевіч, але цяпер не спраўляецца. Але ж парушэнне правіла было зафіксавана з боку Гіевіч. Яшчэ адзін наступ магілеўчанак перарываецца свістком Валянціны Сакаловіч. Парушэнне правілаў. І будзем глядзець мы за стандартам з боку футбалістак у чырвоных цішотках. Не праходзіць гэтая перадача. Улада Галаваценка мяч забірае і распачынае атаку сваёй каманды. І вось Яна Домін парушае правілы у нас у гэтым эпізодзе. Пераходзіць гульня напрыканцы першага тайма з футбола у нешта больш падобнае на ММА. Забірае карта для футбалісткі магілёўскай каманды сваёй каманды. І будзем глядзець за стандартам. Чакаем мы, пакуль адновіцца пінская футбалістка. І будзем глядзець за штрафным.
Моцны закид наперад. Магіліўчанкі паветра выйграюць, але падбор ззаді США палез ДУ. Працягваецца атака. Гаспадынь поля, прастрэл і вымушаная абаронца магілёўскай каманды свае вароты натуральна ратаваць. Гэта Барлюгова была адна з лідараў магілёўскай каманды, і яна перарывае атаку сваіх суперніц і не дазваляе нічога стварыць каля сваіх варот пінскім футбалісткам, якія рэдкую магчымасць атрымалі на дакладную атаку. Ну а тым часам гучыць у нас свісток рэферы, нягледзячы на тое, што быў забіты ў вароты Мары Талстой, атрымалі на гэты мяч, але дакладную атаку. Гэты гол будзе не залічаны. У становішчы па-за гульнёй у нас знаходзілася футбалістка. Магілёўскай каманды. Ну а мы зазначым тое, што ўжо хутка у нас распачнецца міжнародная паўза ўжо ў красавіку, і пакуль што ў расшыраным спісе зборнай Беларусі ёсць прадстаўніца адной з двух каманд, якія сёння гуляюць на футбольным полі. Гэта Валерыя Барбаренко, прадстаўніца магілёўскага Дняпра, і яна пакуль што Владзімірам Шындзікавым абраная як кандыдатка у зборную Беларусі. Сёння яна ў заяўцы адсутнічае, як адсутнічае тая ж Аліна Конева. І ёсць такое меркаванне, гэта не інсайт 100%, гэта проста меркаванне, што Міхась Собалеў сёння вырашыў прытрымаць футбалістак асноўнага складу, даць ім невялічкі адпачынак і, як кажуць, праверыць рэзервы. Ну а тым часам магіліўчанкі зноў жа спрабавалі ў нас атаку разгарнуць, і не атрымалася ў іх гэтага зрабіць. Што тычыцца, дарэчы, ДСШ палез ГУ, многа мы пра гэтую каманду не казалі у першым тайме, але ж зазначым мы, што з асноўных стратаў міжсезоння трэба вызначыць Валерыю Стапенчук, адну з ключавых футбалісткаў пінскай каманды у мінулым сезоне, аднаго з лідараў цэнтру поля, і яна у гэта міжсезоння з складу каманды сышла. Працягваюць магіліўчанкі атакаваць, удар па варотах, і ўсё ж такі 2-1, ўсё ж такі заходзіць гэты мяч у вароты ДСШ палез ДУ, далёкі удар, і Марыя Талстая з ім не здолела нічога зрабіць. Яна. Паглядзім паўтор міжсезоння гэтага эпізоду складу каманды сышла. Закид. Працягваюць магіліўчанкі атакаваць, удар па варотах, і ўсё ж такі гэта Лізавета Пінчук. Вось так прабівае па варотах і зноў жа выводзіць наперад сваю каманду. 1-2 на табло стадыёна Вална, і будзем мы глядзець за тым, што будзе адбывацца далей, што у першую чаргу прыдумае ДСШ палез ДУ. Ну а прыдумляць яны будуць нешта ў перапынку. 1-2 на карысць магіліўчанак. Нагадаем, без хвілін падзеі гэтага першага тайма. На пачатку сустрэчы Яна Бенкевіч адкрыла ў нас лік з пенальці, потым Настасія Агіевіч лік зраўняла, і на самым прыканцы першага тайма Лізавета Пінчук зноў жа вывела магілёўскі Дняпро наперад. Ну а тым часам прыйшоў у нас час адпачынку. 15 хвілін прыкладна мы адпачнем, адпачнуць футбалісткі, арбітры, і будзем далей сачыць за футболам на стадыёне Вална. Другі тайм абяцае быць цікавым.
яна у гэтым міжсезоння з складу каманды сышла. Працягваюць магілёўчанкі атакаваць. Мы вяртаемся на стадыён Вална ў Пінску, дзе ўсё рыхтуецца да пачатку тайма нумар 2. Супрацьстаянне ДЮСШ ПалСДУ і Магілёўскага Дняпра 1-2 лічбы на табло пасля першай паловы. Яна Бенкевіч і Елізавета Пінчук, аўтары забітых галоў у складзе гасцей. У складзе гаспадынь поля адзначылася Настасья Агіевіч. Прычым гэты гол для яе стаў гістарычным. Другі гол у супрацьстаянні каманды з магілёўчанкамі, і гэты самы другі гол забівае менавіта Агіевіч. Хутенька мы будзем пачынаць тайм нумар 2. Чакаем мы вяртання з распранальнай магілёўскай каманды. І вось яны выбягаюць на зялёны газон з невялічкім такім чорным адлівам стадыёна Вална. Ўсё ж такі ўжо не адзін год гэтаму пакрыццю, і нават нядаўна казалі пра тое, што нават мужчынскай пінскай валне, калі не будзе гэтае пакрыцця перакладзена, хутка могуць забараніць на валне гуляць. Вось такая вось цікавостка была ў інтэрв'ю прэс-болу загадчыка дэпартамента ліцэнзавання АБФФ Андрэя Мішаева, але ж гэта ўсё лірыка, а ў нас пачынаецца футбол. Ніводнай замены ў перапынку не адбылося, нягледзячы на незадаволенасць Міхася Собалева дзеяннямі сваёй каманды, але ўсе стартавыя 11 магілёўскай каманды, як і ўсе стартавыя 11 каманды з Пінска, у нас з'явіліся на футбольным полі. Будзем мы распачынаць хутенька гаворку пра склады каманд. Паглядзім за тым, як Чухольская мячам валодае, да перадачу на партнёрку, даходзіць мяч да Ількевіч. Ількевіч моцна наперад, зачапілася футбалістка пінскай каманды за гэты мяч. Агіевіч зноў жа перадача на партнёрку, ну але цяпер ужо не праходзіць, і магілёўчанкі ў сваю атаку выбягаюць. Пінчук з мячам не сустракаецца, і гэта Яна Голік. Ну а мы хутенька прабяжымся па складах каманд. Пачнем з ДЮСШ ПалСДУ. Галоўны трэнер Сергей Чэпкі і яго стартавыя 11 на тайм нумар 2. Марыя Толстая, галкіпер нумар 1 на яе цішотцы. У полі 3-я Ксенія Салівончык, 4-я Елізавета Чухольская, 6-я Кацярына Луцкевіч, 7-я Яна Голік, 10-я Настасья Агіевіч, 11-я Надія Шинкарук, 13-й нумар у Валерый Серкевіч, 14-й Дар'я Ількевіч, 16-й Вікторія Курловіч і 17-й нумар Мілена Чадовіч. Вось такі стартавы склад у ДЮСШ ПалСДУ. Чырвоныя цішоткі на дзяўчатах, і пераходзім мы да складу магілёўчанак. Галоўны трэнер Міхась Собалеў і яго стартавыя 11. Улада Галаваценка, 12-й нумар, галкіпер.
і у полі ёй дапамагаць Вікторыя Барлюгова под нумаром 7, Маргарыта Лазаренко 8 нумар, Марына Пушкар нумар 10, Елизавета Пинчук 11, Ганна Бондаренко номер 14, Полина Цибульская 21, Виолетта Лагутенко номер 26, Яна Бенкевич номер 33, Евгения Якусик номер 97 и Яна Домин номер 99. Спыняется у нас атака могилевчанок свистком Валентины Соколович. Ну а мы будем узгадывать с вами яшчэ і судейскую брыгаду, якая у нас у поле представленная толькі дзяўчатамі. Галоўная з іх Валентина Соколович, яе асістэнткі у поле Алина Слуцкая і Ганна Наливайка, і чацвёрты арбітр Дмітрый Куневич. Інспектуе сённяшнюю сустрэчу Дмітрый Дігілевич. Вось такая у нас брыгада арбітраў. Сёння мы ўжо Валентину Соколович у справе бачылі, пакуль што прастрэльная перадача з боку магілеўчанак, але не праходзіць яна. Бачылі мы ў дзеянні Валентину Соколович у пачатку першага тайма, калі быў прызначаны 100% пенальці ў вароты пінскага ДЮСШ ПЛСДУ. Тады, калі зазірнуць у трактоўкі, была занадтая моц, прымененая футбалісткай пінскай каманды супраць суперніцы ў барацьбе, і з-за гэтага быў прызначаны ў нас 11-метровы, які Яна Бенкевич дакладна рэалізавала. Лизавета Чухольская зараз парушае правілы, і такі выбух эмоцый чацвёртага нумара пінскай каманды, які рэзкім словам хутка душыць Валентина Соколович. Но пакуль у нас далёкі удар да магілеўчанак, і так акуратна мог мяч у дзявятку праляцець, але занадта высока пайшоў. Бачым мы, што няма цэлага раду лідара ў складзе магілёўскай каманды. Згадвалі у нас у каментарах і Аліну Коневу, і можам мы і ўзгадаць і тую ж выкліканую у расшыраны спіс зборнай Беларусі Валерыю Барбаренко. Ну а тым часам у нас пераходзяць у сваю атаку пінскія футбалісткі, але пераходзяць не вельмі ўдала. Яна Домін не чапляецца зараз за мяч пасля перахопу ад магілеўчанак, і гэта у нас аут. Дарэчы, трэба адзначыць, што адразу 5 новых футбалістак сёння перайшлі ў ДЮСШ ПЛСДУ. Гэта Ірына Лелеш, Эрыка Нагорная, Уляна Разжалавец і Мар'яна Сіліч. Гэта вось чацвёрка, якая далучыцца да каманды ўжо да трэцяга тура. Ну а Ксенія Пераходька, футбалістка, якой яшчэ не споўнілася 16 год, будзе чакаць магчымасці згуляць, будзе чакаць свайго дня нараджэння, бо не толькі ў мужчынскіх, але ў жаночых беларускіх дывізіёнах існуе правіла, што нельга футбалістам і футбалісткам дэбютаваць да 16 гадоў. Мог адбыцца у 2023 годзе прэцэдэнт у Петрыкаве. Тады яшчэ петрыкаўскі Шахцёр мог заявіць на матч Артёма Курбачова. Быў гэты малады хлопец у заяўцы клуба яшчэ ў 15 гадоў, але пачакаў трэнерскі штаб, і толькі ў 16 год дэбютаваў гэты малады хлопец за сваю каманду. Такая ж сітуацыя у нас будзе і ў ДЮСШ ПЛСДУ, таму што рэгламент усё ж такі дэбютаваць у 15 гадоў не дазваляе. Пры гэтым не забараняе ён у гэтым узросце з дазволу бацькоў, каб усё было законна, падпісваць прафесійныя кантракты. І вось у нас Агіевіч зноў жа выходзіць на аператыўны прастор. Настася спрабуе ад Яны Бенкевич сысці, але ж не атрымліваецца яе гэтага зрабіць. І магілеўчанкі зноў жа у сваёй атацы. Бачым мы даволі многа маладых футбалістак у складзе
магілёўскага Дняпра, і гэта тое, пра што мы казалі у першай палове. Міхаль Соболеў, па сутнасці, сёння глядзіць рэзервы. Ну, а што тычыцца Святланы Каламейцавай-Корбут, адной з найбольш вопытных футбалістак у складзе магіліўчанак, на месцы якой сёння дзейнічае Улада Галаваценка, то падказалі нам у каментарах, што гэтая дзяўчына ў нас узяла паўзу кар'еры з-за сваіх абавязкаў маці, і гэта таксама распаўсюджаная гісторыя у жаночым футболе, прычым, напрыклад, у французскім чэмпіянаце, калі параўноўваць нашу лігу з лігамі топавымі, у французскім чэмпіянаце дзяўчатам, якія цяжараць, нават захоўваюць заробак. Ну а тым часам магіліўчанкі ў сваёй атацы, удар па варотах, і Марыя Талстая зноў жа ратуе сваю каманду і зноў робіць заяўку на сейф, як мінімум матча. Вось, ведаеце, у зборнай Расіі па футболе калісьці на чэмпіянаце свету была нага Акінфеева, то у ДЮСШ па ЛСДУ сёння ёсць нага Талстой. Выратавала яна каманду пасля добрага ўдара магіліўчанак у далёкі вугал, але ж не атрымаўся гэты добры ўдар дакладным, дзякуючы намаганням галкіпера. Падача з вуглавога, падача ў цэнтр штрафной, тут адбіваюцца пінчанкі, Бенкевіч здалёк прабівае, двойчы блакуецца гэты удар, але даходзіць мяч да яшчэ адной футбалісткі Дняпра, яшчэ дзве спробы прабіць, адну блакуе Марыя Талстая, ну а другая сканчваецца тым, што ідзе мяч па-за межы поля, удар ад варот, і у нас з вами Марыя Талстая зараз ратуе сваю каманду просто за ўсіх. Не паспелі мы за падзеямі пачатку другога тайма зноў жа пазнаёміцца з тымі, хто далучыўся да нашай трансляцыі ў перапынку, ці, магчыма, далучыўся да яе ўжо пасля нашага з вами 15-хвіліннага адпачынку. Усё ж такі працоўны дзень у Беларусі, усё ж такі многія зараз на заводах, у офісах і на іншых месцах працы, і таму, скажем, мы з вами, што гэта 1,5 гадзіны з вами праводзіць каментатар АБФФ Іван Міцкевіч, і мы з вами сочым за падзеямі сустрэчы ДЮСШ па ЛСДУ Магілёўскі Дняпро, дзе лік пакуль што не змяніўся 1-2 на карысць гасцей. І вось зараз магілёўчанкі спрабуюць зрабіць тое, што прывяло да гола іх вароты, але не атрымалася. Гучыць свісток Валянціны Сакаловіч, парушэнне правілаў, і Віолетта Лагуценка тут занадта жорстка зыграла са сваёй апанентка. Яна Голік ляжыць на газоне, і Валерыя Серкевіч рыхтуецца выканаць падачу. Ну а мы будзем за гэтай падачай сачыць. Гучыць свісток арбітра, дадзены дазвол, пайшоў мяч на мяжу штрафной, але ж гучыць свісток Валянціны Сакаловіч, і што? Пенальці ў вароты ДЮСШ па ЛСДУ. Пенальці ў вароты Магілёўскага Дняпра. Абменьваемся мы з вами 11-метровымі. Вось так ДЮСШ па ЛСДУ з нічога зарабляе 11-метровы. Дэманструе Валянціна Сакаловіч, што камусьці з абаронцаў патрапіў мяч у руку. І будзем глядзець за тым, як Яна Голік будзе супраць Улады Галаваценка дзейнічаць. І вось так у нас адзін стандарт перацякае ў іншы. Калі паспеем, паглядзім мы паўтор гэтага эпізоду ў трансляцыі. Але ж пакуль што Голік прабівае, і Яна Голік забівае. Зноў жа нічыя на табло 2-2. Зраўнівае лік ДЮСШ па ЛСДУ. Зноў жа вяртаюцца пінчанкі ў гульню, і скажу вам, шаноўнае гаспадарства, што ніколі ў гісторыі мы не бачылі настолькі блізкага супрацьстаяння гэтых каманд. Ну а тым часам у нас 2-2. Адзначаецца
капітан ДСШ Полез ДУ Яна Голік. І магіліўчанкі зноў жа у нас у гэтай сустрэчы у лайф-рэжыме набіраюць толькі 1 пункт. Хаця здавалася да пачатку матча, што Дняпро гэта запраўскі фаварыт, што сёння пабачым мы многа галоў варот Хмары і Толстой, але ж бачым мы, што па-першае, ДСШ Полез ДУ сваімі рэдкімі момантамі распараджаецца вельмі і вельмі добра. Але бачым тое, што магілёўскі Дняпро пакуль што, як мы ўжо неаднаразова казалі, не навучыўся жыць без Караліны Жытко. Вось такая у нас іронія. Жыць без Жытко. Ну а тым часам Барлюгова мячом валодае. Аддае перадачу на партнёрку. Удар здалёк ад Бінкевіч. І такое пачуццё, што не дае Яне спакою. Слава Роберта Карлоса, яго майстэрства далёкіх удараў, бо у прынцыпе апошнія карананняў 5 ад Яны Бінкевіч перацякаюць у далёкі удар, але пакуль што ўсё гэта блакуецца. Бінкевіч. Вось толькі зараз дае на перадачу на Піншук, зноў жа Бінкевіч, ёсць перад ёй прастора, але на Домін гуляе, Домін прыгожа прыбірае суперніцу, Піншук прытрымлівае, на Домін гуляе, ёсць партнёрка на край поля, але падача ідзе, але Марыя Толстая там мяч у рукі забірае, прыгажосць ад галкіпера. І добра абраная пазіцыя, добрая гульня былой галкіперкі магілёўскага Дняпра. І ведаць, цікава, як зараз глядзяць гэты матч актыўныя заўзятары магілёўскай каманды і думаюць, каго ж мы з вамі, шаноўнае гаспадарства, згубілі. Сёння Марыя Толстая дзейнічае па-за ўсялякімі пахваламі. Ну, мы нагадваем, што з гэтага сезона у жаночай лігі з'явіўся тытульны спонсор. Цяпер чэмпіянат завецца Макслайн жаночая ліга. І сказаўшы пра тое, што азартныя гульні і стаўкі гэта справа кожнага, мы нагадаем, што тытульны партнёр Макслайн дае бонусу 22% на кожнае папаўненне рахунку. Але ж гуляць ці не, гэта ваша асабістая, шаноўнае гаспадарства, справа. Нікога ні да чага мы не заклікаем. Мы заклікаем сачыць за беларускім футболам, у першую чаргу за гэтым матчам у чаргу нумар 2. І вось магіліўчанкі ў сваёй атацы, некалькі разразаючых перадач. І ведаеце, як кажуць каментатары, як нож у масла у нас уваходзіць магілёўская атака, але ж толькі вуглавы. Толькі вуглавы зарабляюць яны для сваёй каманды. І Елізавета Піншук рыхтуецца да падачы, паказвае, што на далёкую стойку мяч пойдзе. Далятае да яе, пералятае галкіпера, але ж не даходзіць справа да удара. А у нас тут футбол з элементамі барацьбы. Перахоп ад магіліўчанак, зноў жа піншанкі чапляюцца за суперніц, чапляюцца за гэты мяч, і магіліўчанкі вымушаныя правілы парушаць, каб проста да гэтага мяча дайсці. Яшчэ адзін закід, не даходзіць мяч да Гіевіч. І бачым мы, што ўсё актыўней і актыўней спрабуюць на Стасю знайсці партнёркі. Голік мяч перахапляе ў Піншук. Голік сыходзіць з мячом на край, зарабляе аут для сваёй каманды Яна. І Валерыя Серкевіч будзе гэты стандарт выконваць. Бачым мы, што атакі сваёй каманды будуюць футбалісткі, якія ўжо не першы год складаюць касцяк ДЮСШ Полез ДУ. Тая ж Голік, тая ж Серкевіч, тая ж Агіевіч. І вяртаецца зараз мяч да магіліўчанак. Не вельмі ўдалая спроба разгарнуць атаку, але ж толькі аут выцягваюць з гэтай спробы. Футбалісткі Дняпра, Домін. Яна Домін, мяч пацягнула наперад. Домін. І перахоп
причым чысцейшыя. Ад Чухольскай добрая перадача, разганяецца атака ДЮСШ Полесдыу, але ж не атрымалася зараз у Ксении Салівончык гэтую атаку разгарнуць. Бенкевич. Перадача бліжэй да штрафной. Піншук, закід у штрафную, але ж не даходзіць мяч да Паліны Цыбульскай. Серкевич. Мяч перахапіла, аддала на партнёрку, а тая не ўдала. Здзейнічала і удар ад магіліўчанак. Не прызначаю ў гэтым эпізодзе пенальці Валянціна Сакаловіч, нягледзячы на тое, што быў кантакт паміж футбалісткамі, а ў нас першая замена. Рыхтуецца Ксенія Карпова. З'явіцца на футбольным полі. Футбалістка, якая у 2023 годзе пачала гуляць за Магілёўскі Дняпро. Дагэтуль яна была гульцом Віцебска. І вось адна з самых вопытных выканаўцаў на лаўцы запасных. Гэта 27-гадовая абаронца. І чакаем мы Ксенію Карпаву на футбольным полі. Што тычыцца астатніх футбалістак, якія знаходзяцца на лаўцы запасных, пачнем мы з магіліўчанак, калі ўжо прайшла пра іх гаворка, пра замены. Ангеліна Галенда, галкіпер, нумар 1 на яйцешотцы. З палявых футбалістак застаюцца Тацяна Несцюковіч, Наталя Палевіч, Настасія Ізотова, Валянціна Капункіна, Дар'я Дашкова, Юлія Железнікова і Вераніка Мінчанка. Вось такі запас у магілёўскай каманды. Ну а тым часам яны ж і атакуюць, але ж адбіваюцца пінчанкі. Што тычыцца запасных футбалістак у чырвоных цішотках, то тут галкіпер Настася Папінака, 76 нумар на яйцешотцы. З палявых футбалістак можам мы пабачыць на полі Крысціну Сернацкую, Діану Романюк, Вольгу Сергіюк, Ірыну Лелеш, Уляну Разжалавец, Ганну Карнелюк, Вікторыю Саук і Вераніку Гардзійчук. Вось, дарэчы, Лелеш і Разжалавец — гэта тыя самыя новыя футбалісткі, якія далучыліся да ДЮСШ Полесдыу. Перад гэтым турам ужо паспелі яны ў заяўку патрапіць, але паглядзім, ці выпусціць Сергей Чэпкі гэтых новых дзяўчат, якія, па сутнасці, з камандай яшчэ не паспелі патранавацца. Но тым часам у нас момант у Яны Домін узнікае, але ж перакрываць яго абаронцы. 25 хвілін асноўнага часу застаецца, і Яна Голік спрабавала прорвацца, а па фланзе спрабавала знайсці брэш у пабудовах магілёўчанак, а ў нас тым часам замена. Ідзе адпачываць Маргарыта Лазаренко, замест яе Ксенія Карпава, і бачым мы, што Карпава адразу займае месца ў цэнтры абароны, разам з ёй Яна Бенкевич. Будзем глядзець за тым, як магілёўчанкі будуць перабудоўвацца. Пакуль што у нас такое пачуццё, што ў 3 цэнтральных Дняпро дзейнічае, пры гэтым Бенкевич уздымаецца і на пазіцыю па абаронцы. Пакуль закід у штрафную. Цыбульская прабівае па варотах, і гэта 2-3. Гэта Паліна Цыбульская адкрывае лік сваім галам у сённяшнім матчы. 21 нумар. Былі ў яе ўжо эпізоды у нашым матчы, але ж усё ж такі 20-гадовая паўабаронца забівае свой мяч у вароты суперніц. Выхаванка яна ДЮСШ горада Клімавічы у Магілёўскай вобласці, потым далучылася у 16-17 гадоў прыкладна у склад Магілёўскага Дняпра да 17 гадоў, потым гуляла за Бабруйчанку, але ж дэбютавала у элітным дывізіёне яшчэ ў 2022 годзе за родную каманду, за Магілёўскі Дняпро, выйшаўшы на 6 хвілін у супрацьстаянні з брэсцкім Дынама. 23 ліпеня 2022 года
Потым было у яе перыяд у Бабруйчанцы, дзе яна вопыту набіралася, но потым Паліна Цыбульская вярнулася ў Магілёў. Гуляе яна і на універсіядзе за свой універсітэт МАГУ. Ну а тым часам у нас магілёўчанкі разгортваюць сваю яшчэ одну атаку. Зноў жа на Цыбульскую перадача, і Талстая мяч у рукі забірае. 68-я хвіліна у нас з вами ідзе. І будзем глядзець мы за падзеямі матча далей. Вельмі блізкая у нас гульня, што тычыцца вынікаў. І, дарэчы, калі далей казаць пра Паліну Цыбульскую, то трэба зазначыць, што са сваім Магілёўскім дзяржаўным універсітэтам гуляла яна на апошняй універсіядзе і гуляла яна ў фінальным раўндзе, дзе стала адной з трыумфатараў. Тады зборная БДУ перамагла БДУ ФК 5-1, а магілёўчанкі былі мацнейшыя за Гродзенскі дзяржаўны універсітэт з лікам 8-1. Агучылі нам лічбу наведвальнасці сённяшняй сустрэчы. 208 глядачоў мы бачым на сустрэчы. І, дарэчы, гэта прыклад для некаторых нават клубаў мужчынскай вышэйшай лігі. Хтосьці з іх у апошнім сезоне набіраў менш глядачоў. Не будзем, канешне, узгадваць сумныя лічбы, але ж зазначым мы, што сёння у працоўны дзень 14:30 па сутнасці у перапынак на сняданак людзі здолелі прыйсці на футбол. Ну а тым часам у нас яшчэ адзін стандарт на карысць ДЮСШ ПалесДУ. Гэта аут. І рыхтуецца яго Серкевіч выканаць. Закід у бок партнёркі. Але ж яшчэ адзін падобны стандарт. Яшчэ адзін закід у бок Яны Голік не праходзіць, і Серкевіч кранаецца мяча, які выходзіць па-за межы поля. І цяпер ужо аут на карысць магілёўчанак, але і тыя памыляюцца. Барлюгова. Бачым мы, што 7-й нумар Дняпра пачала дзейнічаць з выхадам Карпавай вышэй. Домін тым часам прастрэл не праходзіць. Другі тэмп ад Бандарэнка. Барлюгова. Перадача на партнёрку, удар па варотах. Гэта Марына Пушкар. Не атрымаўся дакладны удар. Марыя Талстая мяч у рукі забрала. І будзем мы глядзець за спробай Дняпра. Разгортваецца. Яшчэ адна атака магілёўскай каманды. Лагутенко памыляецца ў перадачы. І Яна Голік тут да апошняга вядзе барацьбу з суперніцай. Пінчук адгулялся на партнёрку. Гэта Домін. Пушкар. Яшчэ адна перадача. Якусік прабівае па варотах, але Талстая захоўвае мяч па-за межамі створу. Не заходзіць гэты мяч за лінію. І рыхтуецца у нас з вами закід у бок Дар'і Ількевіч. Не праходзіць ён. Ну а задума была ў тым, каб Ількевіч потым скінула мяч на Агіевіч, якая будзе выбягаць паміж абаронцамі. Бенкевіч на партнёрку гуляе. Гэта Лагутенко.
Яшчэ одна перадача. Карпова. Сустрэлася з мячом, згуляла наперад. Бенкевич. Падае ў штрафную, але занадта высока для Паліны Цыбульскай. Гэтая перадача атрымліваецца. І зноў жа удар ад варот. Пайшоў закід наперад. Чухольская аддала перадачу ў бок Агіевіч. Не атрымалася ў Настасі з мячом сустрэцца. І вось зараз Астапенчук не вельмі дакладна мяч адскочыў. Домін прабівае па варотах, але Толстая на месцы. Зноў жа Марыя вельмі ўпэўнена пазіцыю абірае і забірае мяч у рукі. І ў прынцыпе у супрацьстаянні з супернікам такога ўзроўню незвычна бачыць у графе галы суперніка толькі 3. І бачым мы, што Марыя Толстая велізарную працу робіць сёння. І, у прынцыпе, гэта галкіпер добрага ўзроўню для ДЮСШ Палес-ДУ. І яна пінскай камандзе па сезоне вельмі многа дапаможа здабыць пунктаў, магчыма, пунктаў не страціць. Ну а тым часам зноў жа Агіевіч спрабавала за мяч зачапіцца, не атрымалася. І зноў жа магілёўчанкі. Карпова аддае на Бенкевіч, атрымлівае адваротную перадачу. Зноў жа Бенкевіч, Пінчук наперад гуляе на Лагутенка. Лагутенка вось так асцярожна прастрэльвае, каб партнёрка згуляла пяткай, але ж няма сканчэння гэтай атакі. І ведаць, калі б ўсё ж такі магілёўчанкі з гэтай камбінацыі забілі, гэта быў б як мінімум гол тура. Ну а тым часам у нас яшчэ адзін стандарт для Ільвоў. А калі казаць дакладней, Ільвіц, бо ўсё ж такі будзем мы прытрымлівацца гендернай прыналежнасці у сённяшнім матчы. І рыхтуецца ў нас падача ад Паліны Цыбульскай, аўтаркі пакуль што пераможнага гола магілёўскай каманды. Цыбульская падае на далёкую стойку, там паветра выйграюць пінчанкі. Недакладны удар ад адной з яе партнёрак. І будзем глядзець мы за ударам ад варот. Закід наперад не праходзіць, але трэба абаронцам вельмі уважліва зараз дзейнічаць. Барлюгова. Перадача на Бондаренка. Але ж тая не вельмі дакладна згуляла на Яну Домін. Яна з мячом сустрэлася, страціўшы аператыўную прастору. Серкевіч выносіць мяч па-за межы поля. Аут на карысць Дняпра. Пушкар. Карпова. Карпова ў цэнтр гуляе. Знаходзіць там партнёрку. Знаходзіць там Бондаренка. Зноў жа Пушкар. Перадача наперад. Барлюгова каціць на Пінчук. Пінчук прабівае, блакуецца гэта спроба. Домін. Яшчэ адна спроба прастрэліць, знайсці тую ж Лізавету Пінчук. Бенкевіч. Бенкевіч у барацьбе з Янай Голік. Гэтую барацьбу выйграе. Настасія Агіевіч там уже бегла дапамагаць партнёрцы. Пінчук аддае на Домін. І недакладная перадача у бок варот. Тым часам ідзе ў нас ужо 77-я хвіліна. Магілёўчанкі вядуць 3-2. І рыхтуемся мы сачыць за атакай
гасцей. Трымаецца мяч у магіліўчанак. Недакладная перадача пад маю якраз вось гэтую фразу. Якусік. Удар здалёк, але Толстая лёгка гэты мяч забірае зноў жа. Рыхтуецца галкіпер выканаць закід наперад. Недакладна гэта робіць. Ну а што тычыцца супрацьстаяння каманд, казалі мы пра гісторыю, але зазначым, што ДЮСШ Палес-ДУ упершыню забівае больш, чым адзін мяч у вароты Дняпра. Падача ў нас у штрафную, прыгажэйшая на Цыбульскую, але не чапляецца Паліна за гэты мяч. Узгадаем мы усю гісторыю супрацьстаяння. У 2023 годзе магіліўчанкі тройчы былі мацнейшыя. Тут у Пінску адбыўся першы матч паміж гэтымі камандамі ў 9-м туры 11 мая 2023 і магіліўчанкі былі мацнейшыя з непрыстойным лікам 18-0. Нават не будзем мы пералічваць аўтарак забітых галоў. Зазначым мы, што, напрыклад, Яна Домін знаходзіцца сёння на полі з тых, хто забіваў. Можа выйсці на поле Тацяна Несцюковіч. І ёсць у нас сёння на полі яшчэ адна футбалістка, якая у тым гістарычным матчы адзначалася. І гэта Віалета Лагуценка. Потым лікі сталі паменш у тым жа сезоне у Магілёве. Дняпро быў мацнейшы 8-0. У Пінску ДЮСШ Палес-ДУ упершыню здолеў забіць 1-4, тады прайгралі. Нагадаем, што Настасія Гіевіч тады адзначалася голам. А ў сезоне 2024 3 сухія перамогі. У магіліўчанак удар ад Бенкевіч, і заходзіць мяч усё ж такі ў вароты. 2-4 робіцца лік у нас на табло. Фіксуем мы дубль Яны Бенкевіч. Ну, у годзе 2024 не проста 3 сухія перамогі, але адна з іх гістарычная. Найвялікшая для магіліўчанак у супрацьстаянні з камандай з Пінску. 22-0 тады Дняпро разбіў ДЮСШ Палес-ДУ. Тады і Евгенія Якусік, Яна Домін і Марына Пушкар, Тацяна Несцюковіч адзначаліся забітымі галамі, і Валерыя Барлюгова, Вікторыя Барлюгова і Валерыя Барбаренка, якой сёння ў заяўцы няма. А потым магіліўчанкі нібыта спынілі гэты галявы атракцыён. Дарэчы, у нас дзве замены ў складзе ДЮСШ Палес-ДУ адбываюцца. Пайшла адпачываць у нас Мілена Чадовіч, калі я не памыляюся. І Настасія Гіевіч пайшла адпачываць. Усё ж такі не Чадовіч, Дар'я Ількевіч пайшла адпачываць, і Настасія Агіевіч, і з'явіліся замест іх дзве новыя футбалісткі. Гэта Діяна Романюк і Ганна Карнелюк. 5 і 18 номер адпаведна. Діяне Романюк 17 гадоў, Ганна Карнелюк яе аднагодка. Ну а што тычыцца гісторыі супрацьстаяння, то дзве апошнія сустрэчы скончыліся перамогамі Дняпра 6-0 і 9-0. Ну а сёння ў нас магіліўчанкі вядуць з лікам 4-2. І, ў прынцыпе, усё для сваёй перамогі яны сёння зрабілі. Але ж не адзначыць ДЮСШ Палес-ДУ мы з вамі не можам. Усё ж такі каманда не проста гістарычна двойчы забіла у
вароты суперніц, але і, у прынцыпе, добра карысталася сваімі рэдкімі эпізодамі і прадэманстравала у некаторых эпізодах гульню блізкую да фаварыта. Усё ж таки казалі мы пра тое, што магілёўчанкі статусам павышэй за сваіх суперніц. Ну а мы зазірнем у каляндар. Наступны тур чакае нас ужо напрыканцы сакавіка. Магілёўчанкі гэты самы тур будуць прапускаць. Нагадаем, што 11 каманд гуляе у нас у жаночым чэмпіянаце. Ну а пінскую каманду чакае у нас выпрабаванне. Яшчэ адным фаварытам паедуць яны ў Мінск сустракацца з зоркай БДУ. Рыхтуецца яшчэ адна замена ў складзе магілёўскай каманды. Настасія Ізотава з'явіцца на футбольным полі. 17-гадовая паўабаронца, 5-ты нумар на яе цішотцы. І да гэтага сезона гуляла Ізотава за магілёўскую каманду да 17 гадоў. Ну а тым часам піншанкі памыляюцца пры выхадзе з абароны, адказваюць ім памылкай і суперніцы. Але ж зноў жа завалодалі мячом футбалісткі каманды Міхася Соболева, і цікава было потым паслухаць галоўнага трэнера магілёўчан. Вельмі актыўна ён, як мінімум, са сваёй прэс-службай кантактуе. А у нас замена. Яна Домін ідзе адпачываць замест яе Настасія Ізотава. І для гэтай футбалісткі гэта першая сустрэча на полі у кар'еры у дарослым футболе. Дагэтуль трапляла ў заяўку Ізотава у матчы Дняпра і Мінска у верасні 2024 года. Тады магілёўчанкі саступілі 0-7, а Ізотава на полі не з'явілася. Выходзіць гэта футбалістка замест Яны Домін, адной з самых вопытных у складзе магілёўчанак у плане менавіта гульнявым дзяўчат. І паглядзім мы за тым, як паўабаронца пад нумарам 5 сябе сёння праявіць. Прыкладна 5 хвілін асноўнага часу у Ізотава ёсць. Зазначым мы, што Домін была адной з найактыўнейшых на футбольным полі. Ну а тым часам супрацьлеглым краем разгортваюць свой наступ магілёўчанкі. Паліна Цыбульская там спрабавала атаку разгарнуць, ну а зарабляецца з гэтай атакі аут на карысць Дняпра. Карпова. Ёсць Бенкевіч, ёсць варыянты і наперадзе. Перавод на край ад Ксеніі Карпавай мы пабачылі. І Ізотава ўжо ў штрафной чакае перадачу, але ж пакуль што магілёўчанкі вымушаныя на сваёй палове поля дзейнічаць, нават галкіпера ўключаць. Галаваценка. Бенкевіч. Ну і, в прынцыпе, што тычыцца расійскай брамніцы, то сёння яна такую працоўную гульню правяла, скажам так. Ніякай віны яе ў прапушаных галах няма. Усё ж такі пенальці складаная гісторыя для галкіпераў. Ну а выхад Настасіі Гіевіч у першую чаргу гэта памылка лініі абароны. Ізотава. Ці не першае крананне мяча за матч. Ізотава ў штрафную ўваходзіць, аддае перадачу. Але ж не атрымліваецца у партнёркі прабіць. Зноў жа Ізотава. І прабіваць цяпер ужо сама, але па-за межамі створу. Неблагі удар, але ж занадта высока атрымалася. Барацьба за мяч. Пасля удару ад варота у нас яшчэ адна замена ў складзе магілёўчанак. Будзе адбывацца, і Наталя Палевіч з'яўляецца у нас на броўцы. Таксама маладая паўабаронца. Але ж яна ўжо паспела нават забіць
у апошнім сезоне, прычым зрабіла гэта Наталья у вароты ДЮСШ Полез ДУ. У Магілёве была тая гульня у жніўні 24-го года. Таксама замена рыхтуецца і у пінчанак. Выходзіць на поле у нас будзе футбалістка, якая толькі-толькі далучылася да складу каманды. Гэта Уляна Разжалавец. Гэта 16-гадовая паўабаронца. Выхаванка яна ДЮСШ Пінскага района. Ну а тым часам мы скажам пра замену ў магіліўчанак. Паліна Цыбульская, аўтарка 3-го забітага гола, ставшага пакуль што для магіліўчанак пераможным, ідзе адпачываць. І замест яе Наталья Палевіч. Ну, Уляна Разжалавец мяняе у нас сваю партнёрку пад 11-м нумарам Надею Шинкарук, выбачаюся. Две маладыя футбалісткі у нас з'яўляюцца на полі. І вось Надзея Шинкарук у нас адразу ідзе ў распранальную. Уляна Разжалавец дэбютуе ў складзе ДЮСШ Полез ДУ у Макслайн жаночай лізе. Ну а мы будем назіраць за ударом ад варот Марыі Талстой. Няўдалы закід, Пінчук з мячом сустракаецца. Изотова спрабавала праверыць пракідам у ногі дэбютантка Валерый Серкевіч, не атрымалася. Але ж як мінімум за смеласць можна пахваліць гэтую футбалістку магілёўскай каманды. Зноў жа Изотова ставіць корпус. Вядзе барацьбу за мяч суперніца, але ж усё ж такі мяч не ўтрымлівае. Аут на карысць ДЮСШ Полез ДУ. Серкевіч адпраўляе мяч наперад. Ну а мы паціху будзем падводзіць вынікі нашы з вамі сустрэчы. Пакуль што 2-4 лік на табло. Нагадаем, што Яна Бенкевіч адкрыла лік з пенальці на пачатку сустрэчы. Настасія Кіевіч лік здолела зраўняць, але потым Лізавета Пінчук напрыканцы першага тайма далёкім ударам вывела магіліўчанак наперад. Потым пенальці быў прызначаны ўжо ў вароты магіліўчанак. Яна Голік з гэтага стандарта была дакладная. І пасля забівалі толькі магіліўчанкі. Паліна Цыбульская і Яна Бенкевіч у нас адзначыліся галамі за магілёўскую каманду ў тайме нумар 2. Апошнія 20 секунд асноўнага часу у нас ўжо пайшлі на секундамеры. Далёкі удар з боку Марыны Пушкар. І будзем глядзець за тым, колькі будзе дададзена. У нас да гэтай сустрэчы 2 хвіліны па-за межамі асноўнага часу. Будзем мы сачыць за матчам. Былі ў нас і замены, і паўзы на прызначэнне пенальці, паўзы на святкаванне галоў. Таму, у прынцыпе, ўсё лагічна. Вельмі цікавую сустрэчу мы з вамі сёння пабачылі. Магілёўчанкі, такое пачуццё, што пакуль што ўваходзіць у сезон, блага Дняпру каляндар гэта зрабіць дазваляе. Ну а ДЮСШ Полез ДУ нам дэманструе, што ніякіх аўтарытэтаў для каманды у гэтым сезоне не будзе, што кожны будзе атрымліваць бой. І будзем глядзець мы за часам дададзена. Пайшоў закід на Яну Бенкевіч. Бенкевіч далей на Карпаву. І бачым мы, што нават галкіпер уздымаецца на пазіцыю лібера. Але ж не ўключаць магілёўчанкі уладу Галаваценку гэтую атаку. Пушкар далей на Карпаву. Карпава аддала на партнёрку. Была перадача ў бок Пінчук, не прайшла яна. І закід да улады Галаваценка. Зноў жа Пушкар. Зноў жа будзе шукаць партнёра. Гэта Изотова. І ці
не адбудзецца у нас дэбютнае выніковае дзеянне, але не той у нас футбол, каб залічваць пераход мяча за лінію. Але калі б сачылі мы за амерыканскім футболам, быў па Анастасіі Зотавай добры тачдаун. Але ўсё ж такі не прайшло. Рыхтуемся мы да аднаго з апошніх удараў ад варот Марыі Талстой. І на гэтым усё. Валянціна Сакаловіч ставіць кропку у нашым матчы, і Магілёўскі Дняпро перамагае з лікам 4-2. Двойчы Яна Бенкевіч, Лізавета Піншук і Паліна Цыбульская забілі у складзе магілёўчанак, Настасія Гіевіч і Яна Голік, аўтары галоў у складзе ДЮСШ Палес ДУ. Дзякую усім аматарам жаночага футбола, аматарам футбола беларускага, што сачылі за стартавым матчам другога тура Макслайн жаночай лігі паміж ДЮСШ Палес ДУ і Магілёўскім Дняпром. Працаваў на гэтым матчы для вас каментатар Іван Міцкевіч. Як заўсёды, жадаю вам у гэты веснавы час добрага здароўя, не хварэйце, сачыце за беларускім футболам, прыходзьце на стадыёны, чытайце пра наш футбол у сродках масавай інфармацыі, глядзіце яго на Беларусь 5 і сродках Федэрацыі футбола і не пакідайце наш футбол без сваёй увагі. Ну а на гэтым будзем развітвацца і скажам да сустрэчы на беларускім футболе.